было гэта ці не. На схілах невысокіх гор, што асланяюць горад з поўначы, шумяць духмяныя гонкія сосны. Іх добра слухаць, лежачы на траве, бясконца гледзячы ў неба праз сіва-зялёную сетку ігліцы. Іх радасна ўяўляць здалёк, вось як цяпер на світанні, з чужога пакойчыка, зноў адчуваючы голымі рукамі і грудзьмі даўно забытую пяшчотнасць вельмі звычайнай чыстай падушкі. Калі сосны на схілах заціхаюць зусім, у той затоены шчаслівы, рэдкі час маўчання і непарушнасці, проста не верыцца, што яны, такія моцныя, такія гордыя, такія меднастволыя, могуць гайдацца, паддаючыся кожнаму ветрагону. Ды не. Яны тады проста прыгожыя ціхім, задумлівым, здаецца, несмяротным хараством. Калі ж вяршыні іх гайдаюцца ад ветру, кожная сасна сабе, калі іх шум пяе густы і дужы высокую вольную песню, тады ўспамінаецца, вось як цяпер, вячэрні хор на вуліцы роднай вёскі. Іхнія пасынкі нібы знарок пабудаваліся калісьці на ўзгорку, каб найдалей ва ўсе бакі чуваць былі вясновымі вечарамі галасістыя песні мужчын. Былі ў іх, вядома, і гарладзёры. Аднак былі і такія, што песню любілі любоўю ціхай, натхнёнай, якая, здаецца, і не прыходзіць ніколі, і ніколі не пакідае цябе, а проста твая всё жыццё, як доля, як сам ты з тваім болем, з радасцю, з тугой, па нечым нязбытным, што павінна было б хоць як-небудзь прыйсці, але вось не ідзе. Звычайны дзядзька ў пасынках Барыс Харута. От сабе не так жыве чалавек, як з клопату не вылазіць. А голас! Божа мой, што за голас! Яго б для цэлага свету па радыё перадаваць. Ды салавей гэты навек ублытаўся ў сіло вераўчаных лапцюжных абораў. Всяго і свету пабачыў завек, што ў царскіх салдатах ды на вайне прападзі ён той акопны свет, адкуль прынёс для сябе аднаго пакалечаную руку, а для сябе і для другіх многа цудоўных песень. З волцкім, з раўнінным, з таёжным раздоллем Расіі, з сардэчным сумам ямшчыцкіх званочкаў, з бурлацкім стогнам ды з грознаю гордаю сілай всенароднага барадзіна ці Ермака. З хмельнаю, буйнаю, ціхім і шчодрым сонцам залітай украінскай радасцю, пышнагрудай і каравокай, з дасціпным, смачным смехам, з размахам і адчаем запарозскай славы, страчанай, ох, як даўно на бязмежжы крывавага Прыдняпроўя. У гэты навальнічна-магутны рокат дзвюх музычных стыхій задушэўна ўпляталіся песні пра слуцкіх прыгонных ткачых,
Пра быстрый і чысты, як быццам з расы. Пра юнака, што памірае ў турме, пакідаючы любы свой край у пакуце. Пра ясную крынічную ваду, што плешчацца ў залаціста-сасновых вёдрах прысухі суседачкі. Вясной, толькі вясной, ніколі так не спяваецца. І колькі б іх мужчын ды хлопцаў не было, якімі б шырокімі не былі іх маладыя грудзі, як не грымела б іх песня пад самыя зоры, всіх перамагаў Барыс Харута. Нават свайго любімага памочніка Алеся. Не крыкам, а нейкай дзіўна ціхай сілай голасу, які з пашанай называлі хто проста тэнарам, а хто яшчэ і дражашчым. Спяваючы, дзядзька Барыс і высокі, стройны і нават прыгожы, якім ён без песні ніколі не быў, пагойдваўся, як тая гонкая сасна, разгайданая радасным сонечным шумам. І, пераймаючы запявал, у такт песні пагойдваліся мужчыны, дзецюкі, падлеткі, што шумелі вакол яго лесам, ноччу нікому не бачным, але затое ж патрэбным і проста наўздзіў, як здаецца, прыгожым. За шум свой, вядома, за песню, што красіць любое жыццё. Алесь глядзіць, не ўстаючы з пасцелі, у адчыненае акно, і ўспамінае, як быццам нават міжвольна, і тыя родныя песні ў бясконца далёкай беларускай вёсцы, і той нямецкі сасоннік, што шуміць цяпер недзе на схілах недалёкіх гор за горадам, таксама вось як ён, прачнуўшыся ад першых промняў усходу. Сосны, высокія гонкія сосны ён бачыць у сонцы, ад верхавін да травы. Яны паволі, песенна гайдаюцца, варушаць ды разводзяць нязлосна шорсткай зелянінай лапаў галін, і тені, ласкава гуллівыя тені, ходзяць па іх таксама нібы спяваючы, разам з вясёлым, маладым і вечным шумам. Адкуль ён гэты шум, думае хлопец, успёршыся локцямі на падушку? То ж сосны тыя. Я толькі адзін раз бачыў зблізку. Пазаўчора, калі мы ездзілі грузавіком на пільню, а перад гэтым яны і восенню, і зімой, і вясною толькі сінелі для нас на даляглядзе праз драты, чужа і холадна. Няўжо іх нагадалі гэтыя, што за акном? З другога паверха бачныя кроны каштанаў на скверы. Сонца ўжо іх асвяціла, якое румянае, чыстае, і лісты, як ручаняты над калыскай, вось-вось заварушацца. Няўжо гэта яны кранулі струны маёй? Ну навошта ён саладжавы кісель? Просто мне добра хоць вось так, хоць на трохі забыцца, што я не дома. Не на тым адзіным у свеце месцы, дзе мне так хочацца быць, дзе я павінен быць, каб адчуваць сябе шчаслівым, вольным і сваім. Пакуль са мною толькі ранішняя цішыня, толькі каштанавае лісце ў сонцы, толькі неба, нічыйнае, любае неба. Да хіба ж надоўга? Хутка ў гэтым нічыйным, свабодным, як можа здацца, на нейкі час пачуецца гул самалёта,
с крыжамі са свастыкай. Пасля паміж небам і зямлёй ударыць на вежы старой ратушы звон гарадскога гадзінніка, абвяшчаючы набліжэнне пачатку працоўнага дня, яшчэ аднаго дня вайны, няволі. Пасля з казармаў на ўскраіне адтуль, дзе і шталах, пачуецца горм пабудкі, а трохі пазней дзіўныя дзіка пісклявыя флейты. Салдаты, незлічоныя, все на адзін твар, зводдалі ўсе без твару, шэра-блакітныя, алавяныя салдацікі Трэцяга рэйха ў бліскучых шкарлупінах касак. Зноў будуць тупаць строем або мітусіцца пад крык камандзіраў, злосна, рупліва, нястомна рыхтуючыся да нейкага новага пакуль што таямнічага злачынства. А найбліжэй, вось тут, паміж акном і зелянінай каштана, унізе на асфальце і на бетоне тратуара зацокаюць падковы, захрапуць маторы, зашархацяць пакрышкі, заляскаюць драўляныя падэшвы модных з ласкі ваеннага часу дзявочых туфель. Пачуюцца галасы. Закружыцца агромністы мільён, асільны прывод чужога дзённага жыцця. І ў гэтым прыводзе ты зноў адчуеш сябе двухногім канём у падноўленым хамуце. Дык вось і карыстайся хвілінамі ранішняй цішыні, што да поўнай ілюзіі здаюцца чалавечымі, свабоднымі. Пасля 2 год казарменнага і барачнага бадзяння з мноствам шматпавярховых цвёрдых логаваў, з безліччу сяброў няволі, што і за век не сталі б для цябе сяк так знаёмымі, з несціханым гулам і затхлым настроем штучна гвалтам сабранай в адно месца грамады, нават і ў гэтым цесным запушчаным пакойчыку з 2 вузкімі ложкамі, шафай каля дзвярэй і акном ад вуліцы, нават і тут табе хоць як-небудзь, хоць трошкі здаецца, што ты належыш сам сабе. Цудоўныя, шчаслівыя хвіліны, час адзіноты, роздуму і песенна безумнага маўчання на стыку яшчэ адной ночы, якая з намі твая і новага дня, які яшчэ ўсё чаканне свабоды. В адзіноце гэтай ты, аднак, не адзін. У думках тваіх і ў пачуццях пяе нячутна і пераможна усведамленне, што ты тут з другам, што ў горкай стоме душа твая знойдзе апору, што маеш і ты каму аддаць па-мужчынску скупое, часамі замаскіраванае ў паходнай грубасці, а ўсё ж сапраўднае слова дружбы. Ён спіць яшчэ, Андрэй, малы маўклівы мазалёк, хорошы наш беларускі хлапчына, з якім цябе падружыла на гэты раз зноў дзіўна і нечакана паласкавелая доля. Ці можа гэта проста выпадак? Калі іх з лагера прыгналі у Арбайтсамт, Алесю хацелася, вядома, трапіць на працу ў адно месца з Крушынам. Разам ім хацелася на тую гуту, дзе працаваў зімы Андрэй. У войску ды ў палоне яны прывыклі да розных ператасовак, да невядомасці, гульні капрызных выпадковасцей, да новых і новых людзей абставін, прывыклі, але ж яшчэ ўсё і верылі, і хацелі, і хваляваліся, і меркавалі. Бо найчасцей выходзіла ўсё
не прадбачана. Так і цяпер. Крушыну аднаго паслалі на заводзік цэментавых труб. Печка і тройны Мартин трапілі на фарфоровы завод, а Руневіча у трэцяй групе энтлясанаў прызналі якраз нагоду да Андрэя. У справе размеркавання прымалі ўдзел Безмен, Карнач і Сарока. Пакуль палонныя ўсхвалявана прыціхлым гуртам чакалі на двары, тыя доўга, здавалася, нават шапталіся недзе ў пакоях з немцамі, чыноўнікамі арбайцамта і новымі гаспадарамі для таннай рабочай сілы. Сказаць, што Безмен з памагатымі аддзяліў Алеся і ад Крушыны і ад іншых сяброў свядома можна. Але чаму ж ён пра Мазалька забыўся? А чорт яго ведае, хутчэй за ўсё проста выпадак. А ты вось напаў у дзялёжцы на шчасце. Ціха трымайся яго, бо яно таксама можа, як і з Бутрымам, не вечнае. Хто ім перашкодзіць ператасаваць вас яшчэ не раз і не два? І дружба ходзіць дзіўнымі шляхамі. Галоўнае месца ў іх дружбе адводзіцца Крушыну. Яны, Алесь з Андрэем, і пасябравалі, дзякуючы перш за ўсё яму. Сергея з Алесем было сваяцтва паэтычных душ і даўняе амаль 4гадовай даўнасці знаёмства. Старэйшаму было прыемна адчуваць пад рукой чупрыну новай неспакойнай сілы. Маладзейшы цягнуўся да сталага з пашанай, з жаданнем дагнаць яго, пайсці побач і няма чаго прыкідвацца, сігануць вышэй. Андрэя Крушына ведаў яшчэ вушатым гімназістікам у форменнай аксамітнай шапцы Віленскай беларускай гімназіі, у караткаватых картовых портачках і ў яшчэ больш дамашнім, пацешна зварушлівым палітончыку з ягнячым каўняром. Пасля ўзялі, браце Алесь, майго мазалёчка, расказваў Крушына, за гэты самы раскошны каўнер і выкінулі з той гімназіі за іхні камсамольскі бунт супроць яе фашызацыі. Чуў? Ну, вядома, гэты самы Астроўскі выкінуў. Тады дырэктар, панскі падлізнік. Цяпер нейкі там фюрер таго, душа з іх гітлераўская, вон, беларускага прадстаўніцтва. Сергей дружыў з Андрэевым бацькам, вусатым і салідным бедняком суседняй вёскі. Стары мазоль служыў на царскім чарнаморскім флоце, машыністам катера безупречнай. Бачыў сваімі вачыма, як на адэскім рэйдзе красаваўся вольны Пацёмкін. Потым працаваў у Піцеры на заводзе, золкімі сцюдзёнымі начамі мок і мёрз на варце пралетарскай рэвалюцыі. Пасля, ці бог, ці чорт, ці неразгаданая сіла выраю прыгналі яго на радзіму, у беднасць, з якою, думалася, развітаўся ўжо назаўсёды па неверку, ужо новую, з новым панствам. Андрэй, адзіны ў сям'і без маці, застаўся рана. Затое бацькаў было ў яго два: свой і Крушына, родны дружбай, справай, падпольным змаганнем. 15 год розніцы ва ўзросце давалі права лічыць Крушыну, калі не другім бацькам, дык старэйшым братам, настаўнікам у многіх пытаннях жыцця. Сябры нашых сяброў, сябры і нашы. Увосень, пакуль Алеся не пагналі на каманду, ён паспеў
раз ці два пагаварыць з Андрэем. Ды і то не адзін на адзін. Калі Андрэй наведваў іх у лагеры, яго дзялілі на ўвесь гурт. Цяпер вось яны працуюць разам другі тыдзень, жывуць у адным пакойчыку 5-й дзень, часу, як быццам, вельмі няшмат. Аднак дружба ў іх все-таки пачалася. Самім нават дзіўна бывае, прынамсі Алесь так думае пра самога сябе. Калі і як гэта пачалося? Нават яшчэ трывожна, што могуць і парвацца тыя парасткі, якімі яна трымаецца, лепш сказаўшы, ужо трывожна, хаця б яны не парваліся. А разам з тым ёсць і шчаслівая ўпэўненасць, што не парвуцца. Ёсць і сталая умудроная нягодамі ўдзячнасць да старэйшага сябра, які, ёлкі кашлатыя, добра падрыхтаваў іх дружбу, звёў іх сваімі расказамі аднаму пра аднаго. Этых расказаў аднаго толькі пасрэдніцтва Крушыны было б, вядома, замала. Сваё зрабіла тут і інтуіцыя, дзякуючы якой, па словах, па вачах чалавека адчуеш, убачыш блізкую душу. Такія сябры, як Сергей Мазалёк, у Алеся былі ўжо. Калі ж не зусім такія, такіх, як Крушына паэт, не было, дык вельмі падобныя. Не ў родных пасынках, з цёмнай палітычнасці, якіх пасмейвалася нават сама паліцыя, а ў навакольных вёсках, падпольшчыкі камуністы. Старэйшыя з іх вярнуліся пасля смерці Пілсудскага па амністыі з турмаў і завалодалі душамі моладзі. Арыштаваныя тады, калі Алесю і яго равеснікам было па 14-15 год, старэйшыя хлопцы вярнуліся з Лукішак ды Уронак, з той вялікай, як жартавалася горка, школы жыцця, ужо не проста гарачымі, гатовымі ісці на паноў, ледь пісьменнымі юнакамі. Хто за 5, хто за 6 гадоў, кожны па-свойму грунтоўна ці павярхоўна, яны з сялянскай прагнасцю і працавітасцю авалодалі, са слоў адукаваных таварышаў палітвязняў, першаасновамі навуковага сацыялізма. Начыталіся кніг з бібліятэкі турэмнай камуны і дома сталі тымі, каго так не хапала беднай моладзі, разумнейшымі, вартымі пераймання сябрамі, людзьмі з непахісным аўтарытэтам і зайздроснай абаяльнасцю змагароў і пакутнікаў. Смерць дыктатара была вялікай канкрэтнай радасці для іх і для іхніх бацькоў. Астрогу паменшала каму на год, каму на 3, на 5, і з гэтай радасці бацькі паднапяліся, дык нават з апошняга, і прыадзелі бледных, знясіленых гасцей, як жаніхоў. В адной толькі лані, суседнай з пасынкамі вёсцы, было іх 6 чалавек. Бачыцца з імі даводзілася найбольш у святы, на лузе над цёплай ціхменню, у мястэчку на фэсце, на вечарынках ці на спектаклях у сваёй ці ў чужой вёсцы. Чыстыя, цвярозыя, культурныя. Не толькі з выгляду яны не маглі не прыцягваць да сябе маладзейшых, асабліва тых, вядома, што самі хацелі быць сапраўднымі людзьмі. Сярод гэтых апошніх былі і Толя з Алесем. Для адных падпольшчыкаў і маладых і старэйшых Руневічы здаваліся незразумелымі з-за свайго захаплення Талстым, для іншых смешнымі, аднак сустракалі хлопцаў прыязна.
пасмейваліся часамі за вочы і ў вочы з іх некаторых разважанняў, не забываліся і пра тое, што маці гадавала і вучыла іх з дапамогай чужых рук, але ж і цанілі вясёлых, вострых на слова, начытаных хлопцаў за іх шчырае імкненне да народнай справы. Была і дружба. У Алеся з аднагодкам Косцем Вярбіцкім, таксама з Лані, з якім яны разам хадзілі калісьці ў местачковую сямігодку, потым разам ладзілі спектаклі, змагаліся з п'янствам і хамствам сярод моладзі, дзяліліся кнігамі, спрачаліся часта ледь не да сваркі. Ды спрэчкі гэтыя не вельмі перашкаджалі іх дружбе. Хоць адзін з іх быў камсамольцам, а другі лічыў сваім крэда маральнае самадасканаленне. Вось яны, помніцца, ідуць дарогай паміж сівога чэрвеньскага жыта Косця, Алесь, яшчэ 2-3 хлопцы з іх маладзейшай кампаніі. Ідуць у мястэчка, не ў сваё, а ў другое, над Нёманам, дзе будуць танцы, а потым увечары самадзейны спектакль у пажарнай адрыне. Як гэта добра! На 7-й дзень пасля цяжкай працы памыцца ўсяму, ды адзецца ў найлепшае, што ў цябе ёсць, а як гэта добра ісці, асцерагаючыся, каб лішне не запыліць чаравікі і не набраць таго пылу адваротамі шырачэзных па модзе штаноў, гаварыць пра кнігі ці пра дзяўчат, проста смяяцца з чагосьці, нават спяваць на хаду ды апоўдні, бо весела. Як добра расшпіліць вышываны каўнер кужэльнай ці краўнай кашулі, лёгка, дужа, молада дыхаць насустрач жыццю і адчуваць, што ўсё будзе добра, што пераможа дабро. Яны ішлі, а насустрач ім выйшаў з-за ўзгорка, нечакана з'явіўся адзін з іх старэйшых сяброў, Павел Сурага. З ім Алесю асабліва прыемна было сустракацца, гаварыць, не тоячы нават таго, што ён піша, пра што і як удаецца. Павел ішоў у чорным новым касцюме, нёс пад кепкай усмешку, сёння чамусьці загадкава сумную, а павітаўшыся ціха, сур'ёзна сказаў: «Учора пахавалі Горкага. Памёр яшчэ ў чацвер». І неяк вельмі проста, зразумела для ўсіх, урачыста ён зняў кепку, і ўсе яны знялі за ім і пастаялі так, нібы заслухаўшыся ў звон нябачных жаўранкаў. Потым пад восень 37-го года Павел і іншыя са старэйшых, ратуючыся ад картуз бярозы, пайшлі за кардон у Савецкі Саюз, дзе нырнулі у поўную невядомасць. Яшчэ пазней, калі была распушчана КПЗБ і камсамол, Костя часта наведваў Алеся і многа маўчаў, куды больш цярпліва слухаючы яго то залішне смелыя, то наіўныя разважанні. Калі ж Алесь адыходзіў у войска, Костя прыйшоў са свае Лані і на вуліцы пры людзях і першы раз у жыцці, зняўшы шапку, пацалаваўся з Алесем, нібы адчуваючы, што надоўга. Цяпер ён, Толя піша, служыць недзе ў чырвонай арміі. А мне тут яго ударыў звон на ратушы, яшчэ, думкі Алесевай абарваліся. 5! Нечакана адсек за апошнім ударам Андрэй.
Не спіцца, кажаш? Пэўна ж, не спіцца. А спаць, браце, трэба. Асабліва пакуль ты яшчэ чорна-рабочы. Чого глядзіш? Лесю хочацца пачаць, ды таму во што думкі мае, што думаў я пра цябе, пра такіх, а не тое. І не сказаў, усміхнуўшыся цёпла міжволі. Здароў, мазоль! Я рад вас бачыць у добрым здароўі, ман лібер. Збегай толькі на низ. А то чого добрага? Эх, няма на іх трасцы. Ён пацягнуўся да трэску ў суставах старога драўлянага ложка. Яшчэ адзін дзень. Конь стаіць каля дышла і, адвесіўшы губу, глыбока, сумна думае штосьці на баварскім пляцы. З другога боку дышла ляжыць карова. Прастадушна, бяздумна глядзіць у прасторы, жуе сваю вечную жвачку. А ўсё гэта такая пара і воз, і сялянка на возе выразна, ідылічна адбіваюцца ў вялізнай вітрыне яшчэ зачыненага магазина. Не магу, брат, прывыкнуць, гаворыць Алесь, а не прывыкшы смешна. Яны ідуць побач, хоць ім і цесна ўдвух на цэментавым тратуарчыку, можна сказаць, не ідуць, а спяшаюцца на работу. Высокі і малы, што таксама на свежае вока смешна. Вельмі часта, калі яны абганяюць якіх падлеткаў ці фройлан, або сустракаюцца з імі, тыя усміхаюцца ім насустрач, або хіхікаюць наўздагон. А я прывык, гаворыць Мазалёк, пра тых карову і каня ў адной запрэжцы. Я, брат, нават прывык вось так спяшацца кожнага ранку. Нібы мне трэба гэта ліха іх галаве. А ты ўжо вельмі не прывыкай, каб ты напалавіну майго не прывык тут, пакуль мы поедем да хаты. Магутны дэтах, завод ліставога аконнага шкла, дзе яны працавалі, віднеўся ў самым канцы доўгай вуліцы. Высокі комін над таксама цаглянымі гмахамі цэхаў. Чым бліжэй да завода, тым больш рабочых, асабліва дзяўчат і жанчын, абганяла іх на веласіпедах. Менш было пешых, якія таксама спяшаліся, нібы ўсім здавалася, што ён іх не дэтах вось-вось загудзе. Прахадная, здзівіліся хлопцы, была забіта людзьмі. Яны глядзелі ў дзяжурку праз ашклёную стенку, ціснуліся да адчыненых дзвярэй, гаманілі найбольш на мясцовым дыялекце, яшчэ ўсё не вельмі зразумелым Алесю. Паддаўшыся агульнаму настрою, хлопцы пачалі пытацца лезці да дзвярэй, спачатку толькі пачулі, што тут да чаго, а потым, праціснуўшыся туды, убачылі. На бруднай затупанай падлозе, раскінуўшы доўгія рукі ў кароткіх сініх рукавах спецоўкі, непрытомна хрыпеў і ўздрыгваў раскрыжаваны малады рабочы. Сіняя куртка была для палёгкі расхрыстана некім на яго валасатых рабрыстых грудях, што хадзілі рыўкамі і хутка, нібы паддзімаючы хрып у чубатую светлавалосую галаву. Танкагубы рот з рэдзенькімі шчупацкімі зубамі быў шырока раскрыты і закрываўлены з левага боку. На доўгіх нагах брудныя сінія порткі закасаліся да палавіны лытак, а ступакі ў вялізных чаравіках былі бездапаможна раскінуты. У падкутых цвікамі салдацкіх, у лагеры заслужаных чаравіках, можа англійскіх,
з-пад Дюнкерка, можа, свеженькіх югаслаўскіх. Букраба! З нейкім асіплым адчаем амаль закрычаў Мазалёк і паўтарыў, прыгнуўшыся, як быццам будзячы: «Букраба!» І дарэмна. В гэтым гомане ў цішыні, як лейтматыў вусцішнасці, чуўся спалоханы голас дзяжурнага: «Так, гер дырэктар, я быў дзяжурны Шнейман. Адзін палонны, так, мы позвонили, мы...» Чорная тэлефонная трубка, на якую Алесь адвёў позірк з падлогі, дрыжала разам з сухой валасатай старэчай рукою. І вось найбольш недарэчна, в адзін з гэтых момантаў жаху, літасці, балбатні загучаў нелюдска ўладны, няўмольны гудок, жандарскім галёканнем заглушыўшы ўсё, што тут было непатрэбна, калі пачаўся рабочы дзень, калі ўступіў свае правы магутны орднунг. Рабочыя, нібы вада ў прабоіну, хлынулі з прахадной на двор гуты, пакінуўшы на бруднай, яшчэ больш затупанай падлозе раскрыты прагны паветра рот, рабрыстыя грудзі і чаравікі і чорную тэлефонную трубку ў дрыжачай руцэ. «Вады хоць прынесці», — сказаў Алесь. «Ты тут пабудзь». Ён толькі выйшаў з прахадной на брук двара, калі насустрач пачуўся добра ўжо знаёмы голас: «Руневіч, што там у цябе? Хто там яшчэ з табою? Мазоль і Букраба. Я хачу яму, гермайстер, прынесці вады». Высокі даўгатвары мужчына без шапкі ў баварскіх трахтэнгозаў, скураных няношаных шортах, што здаваліся асабліва кароткімі на яго цыбатых чорнавалосых нагах, майстар Нідынг, стаяў, спыніўшыся крокаў за 10 перад Алесем, адзін на фоне натоўпу, што аддаляўся. «Пасля гудка? Вы што ў мяне, дактары? Кліч Мазаля. Хутчэй, раз, два. О, бачыш, аўто ўжо тут. Гэтыя робяць сваё». У браме показалася машына хуткай дапамогі. Алесь з Андрэем працавалі на гуце майстрамі, куды хто пашле. Кожны дзень, ідучы на работу, яны не ведалі, што прыйдзецца сёння рабіць. Па апілкі паедуць, дошкі будуць згружаць з платформаў, вазіць тачкамі ў падвалы шкляны друз, шуфляваць вугаль з ваганеткі. Пра гэта думаў майстар Нідынг. Суровы з выгляду, негаваркі, ён штодня сустракаў іх, групу чорнарабочых, немцаў і нявольнікаў, амаль каля самай прахадной з гатовымі загадамі, каму куды. Разоў па некалькі на дзень ён нечакана з'яўляўся ў любым закутку вялізнай тэрыторыі гуты, дзе працавалі або туляліся яго падначаленыя. І не крычаў асабліва, за што яго паважалі, а проста выглядам сваім напамінаў, што варушыцца трэба. Пра гэта было каму напамінаць. Дзе б ты не быў, усюды некалькі разоў на дзень убачыш то аднаго, то другога з начальства, уключна да галоўнага інжынера і самога дырэктара Окса. Імклівы, грозны, у белым халаце з выдатна наглянцаванай лысінай, ён урваўся ў любы закутак, чорт ведама як і адкуль, нібы шчупак у ціхую заваць, і вся рабочая драбнарыбіца ледь паспявала папярэджвацца інтэрнацыянальным для іх магічным і да посвісту прыцішаным сігналам «Окс». Все
хапіліся за працу і, хто як мог, старанна рабілі выгляд, што так вось петуюць увесь час. А працавалі швэрарбайтары, можна сказаць, і тут па запаведзі. Панскі дзень да вечара. Такое Алесю даводзілася бачыць і ў маёнтках, і на заводзе крыштальнага шкла. Старыя батракі, едучы з поля на абед або з абеду ў поле, проста такі спаборнічалі, хто памалей. Памалу, але надзейна пасмейваліся яны, і хоць і цмокалі на здаравенных дваровых коней і нібы падварушвалі іх, то з воза пугай, то пугав'ём, калі ехалі верхам, тыя, як верныя слову змоўшчыкі, ледзь-ледзь пераступалі з нагі на нагу. Ад батракоў Алесь пачуў яшчэ адну прыказку. Праца салодзіць жыццё, а лянота умацоўвае косці, народжаную, відаць, таксама на чужой і нелюбай рабоце. Пасля на заводзе Гербридер, Bayer und Company, гэтая зусім зразумелая, а можа нават святая лянота прыгнечаных часамі проста выглядала саботажам. У вялікі цэх, дзе на адных тачылах наразаліся, на другіх шліфаваліся ўзоры на вазах, графінах, бакалах, увесь гэты посуд у неапрацаваным выглядзе зносіўся з вялізнага гарышча. Маладыя рабочыя да прызыўнікі, якія кожны на пару з палонным валачылі па ўсходах цяжкія насілкі карыты, вельмі любілі пасядзець над шумным цэхам у цішыні, палаяць трохі гаспадароў, а часта браліся і за шкло. Не ўсе, вядома, некаторыя. І з асцярогай, без лішніх сведак, пры сябры ды пры тых палонных, якіх не баішся, білі, не дробясь, не сподачкі, скажем, якіх у кожным карыце было по 120 штук. А возьме, который вялізную вазу, цана пасля апрацоўкі марак 70. Месяц ягонай работы. Падыме над галавой, прытрымае, смакуючы небяспеку, і гвазне не падлогу, а ў самую гушчу звонкага жаху. Алесь, як і іншыя сябры, асцерагаўся, вядома, саўдзелу ў гэтым наіўным пратэсце. Палонны свет даўно ўжо ведаў, што ўзятыя за саботаж у шталагі больш не вяртаюцца. А ў гэтых выхадках немчыкаў яму бачыўся і юначы страх перад арміяй, фронтам і разуменне вялікай крыўды рабочага чалавека. Пра гэта найбольш сказаў Руневіч адзін з тых юнакоў, чарнявы Эміль, хлопец спакойны і спраўны, з нейкай загадкава прываблівай сумнаватай усмешкай. Спачатку усмешка гэтая інтрыгавала Алеся, а потым стала зразумелай. Эміль пасуды не біў. Калі яны неяк толькі ўдвух на гарышчы прыселі адпачыць, хлопец доўга і дзіўна глядзеў на Алеся з выразнай, раней нябачанай горыччу, у сваёй свойскай загадкавай усмешцы, а потым вочы яго пабольшалі ад слёз. Так, Алекс,
Ім багацеем нажывацца, а нам працаваць, паміраць за іх. Verfluchte нацыі прыкрываюцца толькі сваім сацыялізмам. Мой бацька, я табе веру, Алекс. Мой бацька камуніст. Яго ўжо 3 гады няма. Можа, у канцлагеры яшчэ, а мо даўно. Муці і 2 меншых за мяне, Франц і Лотхен. А мне хутка в армію, хутка на фронт. За іх? За фашыстаў? Ох, Гіммелькройц! Былі, аднак, і такія рабочыя, што і без нагляду працавалі ад усёй душы. У першую восень палону, калі Алесь больш за месяц не адгінаўся ад юнкерскай бульбы, іх заганяў тады сваім прыкладам нярослы, гарбаносы батрак. Капалі бульбу трохзубымі матычкамі ў вялікія металічныя кашы. 2 палонных, не асабліва, праўда, спяшаючыся, але ж і варушачыся пад нядрэмным вокам наглядчыкаў, накопвалі за дзень 60-70 кашоў. А гарбаносы крот 1 даваў 90. Злосная, дзікая працавітасць. Дзень пры дні ён гудзеў і пляваўся, засліняны ледзь не да пены, лаючы Польшчу, праклятых палякаў, якія Доннарветер. Не так яшчэ трэба знішчаць, а бібокаў, няўдалец, няўдзячных за хлеб, за права жыць, хадзіць па нямецкай зямлі. Нібы не ведаў сабака, што кармілі іх, толькі каб жыў, што спалі яны на сцюдзёным гарышчы бровара, на голай саломе, на сабе сушачы безнадзейна мокрую штодня вопратку, накрываючыся тымі самымі мяхамі, што ўдзень былі для аднаго з іх фартухом, а для другога, хто ўзяты быў без шыняля, адзінай абаронай ад дажджу, ад холаду. Ёсць такія і на заводах. Вось і тут, на Дэтагу, гэты Вольф, раскарака плюгавы. Правда, не гарбаносы, затое ж рот, як у жабы, не ўмяшчаецца проста пад чорным старенькім капелюшом, не паспявае ўсё зараз сказаць ад захаплення фюрерам, усім, што ён зрабіў і зробіць, і ўсё вашуе тым шуфлем, як лычам, все волочыць, як не падарвецца, ўсё спяшаецца, падганяючы то прыкладам, то не менш надакучлівым словам. А ўжо найбольш агідна, што ёсць і такія сярод палонных. Чужы дурань — смех, свой дурань — сорам. Часамі горкі, крыўдны, ганебны сорам. Такім вось дурнем быў той на падлозе ў дзяжурцы, Бук-Раба. Як выявілася, справа была ў яго славутай працавітасці, сіле, азарце, чым ён вельмі любіў выхваляцца перад рабочымі і начальствам. О, Сцяпан, добры хлопец! Штэфан вельмі здаровы, працавіты. О! Ці смехам так гаварылі, ці сур'ёзна, ён не вельмі хацеў разбірацца. Абы хвалілі і пабольш. На сённяшняй звышурочнай пагрузцы шкла ў вагоны Гутер Кэрль праявіў выключную шчырасць у працы і рупнасць пра казённае дабро. Вялізная 2 на 2 метры скрыня аконнага шкла пахіснулася, вось упадзе, все шыбанулі ў бакі, а Штэфан падскочыў адзін,
падпёр яе плячыма. Яна, вядома, перамагла, ён кінуўся ў бок, але позна. І чым толькі людзі не хваляцца. Яшчэ ўсё злаваўся Андрэй. У нашых глінішчах быў такі абармот. Ванька Пуп. Заганарыўся неяк зімою, што ніхто яго не адцягне за вушы ад сцяны. Ахвотнікі заўсёды знойдуцца. Цягалі яго на вячорках, колькі каму хацелася. Яшчэ другі каленам упрэцца ў жывот. Хваляць Пупаву сілу, а то і болю не чуе ад радасці і не верыць, што дурань. Хлопцы згружалі з платформы дошкі на тару. Двое другіх палонных былі на платформе, але з Андрэем, беручы ад іх дошкі, пускалі па ральгангу уніз, дзе іх прымалі і складвалі ў штабель 4 пажылыя немцы. Паміж немцамі ўнізе і сваімі ўверсе на платформе Груневіч з Мазальком адчувалі сябе адасоблена і гаварылі як на адзіноце. А я пра другое, сказаў Алесь. Я думаю, дзе ж ён быў, гэты Штэфан, калі набіралі ў паліцыю? У якую? Ды ў нашым шталагу, дзе я летась быў. Немцы прыдумалі для большага орднунгу. Знайшлі добраахвотнікаў, далі ім больш бурды, па жоўтенькай павязцы на рукаво з пячаткай камендатуры, па інтэлігентнай абструганай палцы з пятлёй на руку, каб не згубілася. Пахаджалі такія ў натоўпе, глядзіш і не верыцца. Французы, мараканцы. А мы, брат, рады былі, што з нашых ніхто не пайшоў. І сапраўды, букрабы не было. Быў і букраба толькі з Афрыкі. Смуглы такі здаравіла, бельмамі адно паблізкуе, мараканец. І апранулі, як дурня. Феска чырвоная з кутасом, цёмна-зялёны нарвежскі мундзір, галандскія шэра-блакітныя порткі, ну і абмоткі нейкія з яшчэ адной пераможанай нацыі. Поўнае дывідэ, браце, тымпера, надзяляй і ўладарнічай. Стаяў ён не з палкай, а проста з кіем каля кухоннай брамы. Бачыў я, як ён біў аднаго. Кантовым апілаваным друкам па руках, па галаве. Чалавек, бачыш, есці хацеў і ныў каля кухні. Яго ж таварыш, палонны. Ты казаў мне, пачаў пасля паўзы Андрэй, што, можа, дабудзем свой час у бараку ў гэтым, маць іх сена ела, інтэрнаце. Ты чаго добрага думаў таксама, што я мог бы і перавыхаваць іх, каб толькі добра захацеў. Думаў, пакуль сам не паспрабаваў, а я, брат, толькі там затузаўся дарма. Як раней хацелася да іх, так потым рад быў даць ад іх махіндрала. Ён гаварыў пра той інтэрнат, у якім жыла пры заводзе частка звольненых беларусаў. На вугальным складзе дырэкцыя адвяла ім былую штубу, адрынішчу з глухой сцяной з доўгім шэрагам вокнаў на брудны, завалены ломам двор. Нават і краты на вокнах засталіся, а? Калі адгэтуль пайшлі вахманы. Двух'ярусныя нары, доўгія сталы, ну, як і раней. Выпушчаны са шталагу, Мазалёк не пайшоў жыць сюды, а пашукаў сабе ў горадзе пакойчык. Это трэба было, каб менш прыкметна паехаць у паўпрэдства.
А потым Андрэй, як ён кажа, засумаваў на бязлюддзі, здурнеў і перайшоў да сваіх. Ад каманды, што працавала тут да звальнення, праз некалькі месяцаў мала хто і застаўся. Каму не хацелася вырвацца адтуль, дзе агоркла. Адны ішлі на прыватныя кватэры, са шталагу прыганялі другіх. І многія з новенькіх, разгледзеўшыся трохі, таксама ўцякалі ў горад, а ў інтэрнаце асядалі тыя, каго Андрэй называў землячкамі, укладаючы ў гэтае слово свой іранічны, горкі сэнс. Это былі аматары пажыць. Нягледзячы на тое, што строгая картачная сістэма выдатна спрыяла ашчаднасці, мізэрнай чорнарабочай зарплаты, якую атрымлівалі энтлясаны, не магло ім, вядома, хапіць і на першыя вельмі абмежаваныя патрэбы. І на сякі такі разгул. Прыходзілася выбіраць. І землячкі выбіралі другое. Галоўным днём тыдня была пятніца, зарплата. Тады ўжо в інтэрнаце цэлую ноч не выключалася святло, стаяла п'яная ад піва і карцёжнага азарту лаянка, а ўранні вялыя гулякі выпаўзалі з накуранай, непрыбранай, поўнай мухадрыны да вагонаў вуголля і соды, што раз'ядала вочы і лёгкія, і дзень іх жыў успамінамі ночы. Тыя, каму на гэты раз не пайшла карта, а не ішла яна пераважна тым самым, прачыналіся з думкаю, каго б гэта перахапіць пару пфенінгаў на снеданне. Каму ж пашанцавала, той або пра гэта толькі і балбатаў, або ўжо моўчкі планаваў, дзе і з кім прагуляць удачу. Зрэшты, выбар быў небагатым. Тое самае піва, калі паможа хто з немцаў, дык чарка, ну і каханне. Немкі не ўсе аберагалі свой арыйскі гонар так непадкупна і строга, як загадваў ім фюрер. Апроч таго, у горадзе працавала многа дзяўчат і жанчын, прыгнаных сюды з польскага генерал-губернатарства з акупіраванай часткі Францыі. Былі і беднасць, і бруд, і пачуцці. Калі выйгрышу хапала, скажам, да панядзелка, дык ужо да пятніцы трэба было ўмець утрымацца на хвалях. Увесь святочны гонар гулякаў, тандэнтныя касцюмы, гальштукі, капелюшы закідаліся ў кут, або ў лепшым выпадку завешваліся на сцяне бывалым шынелём. А сам эпікурэец у салдацкіх неданосках выходзіў з панурай ваўкаўні самім сабою, галодным, цёмным нявольнікам. Душою гэтай кампаніі быў бук-раба, здаравенны, увесь сухажылля, азартны ў рабоце і ў адпачынку. Ён працаваў акорднікам на звышурочных пагрузках ды выгрузках, больш за ўсіх зарабляў, найчасцей выйграваў в ачко, мог вытрубіць за раз 6, 7 і 8 кухляў піва, хваліўся бабамі, і любіў верхаводзіць нахабнай дурною гаворкай. Ого, немцы! Ты з ім зраўняешся? Культура, парадак. Ты што тут думаеш, другі? Рабі вось, калі кормяць. І маўчы, анкеты, шманкеты. Што ты мяне агітіруеш? Кончыцца вайна.
Тады поедем до хаты. Интеллигенция, мать вашу! Ах, парнишки! Апошняе адрасавалася спачатку аднаму толькі Мазалю. Жывучы тут калісьці, Андрэй, вядома, спрабаваў змагацца з бязладдзем. Угаворваў, паказваў прыкладам, як сябе трэба паводзіць на людзях і дома, аднак аднаго яго і 2-3 не вельмі актыўных сімпатыкаў было замала, каб перайначыць што-небудзь, завесці людскі парадак, як бывала на лепшых камандах. Апроч таго, вопыт падполля падказваў яму, што такога тыпа, як Букраба, лепш на всякі выпадак асцерагацца. І Мазалёк застаўся амаль зусім адзін са сваёй цвярозасцю, акуратным касцюмам і пасцеллю, са сваёю гордай, непрымірымай культурнасцю і з прыкрым болем за землякоў. Чакаў крушыну з сябрамі. Все, можа, прыйдуць сюды, ну тады і паглядзім. Калі ж прыйшоў адзін Руневіч, Андрэй прапанаваў яму знайсці пакойчык на 2. Далей адгэтуль бліжэй да Сергея усміхнуўся ён, намякаючы, што завод, дзе застаўся крушына, быў на другім канцы горада. Алесь згадзіўся, не пажыўшы ў былой штубе нават і тыдня, паспрабаваўшы пагаварыць з землячкамі адзін толькі раз. На другі вечар пошукаў яны па падказцы знаёмых хлопцаў надыбалі на Грубера і пайшлі з інтэрната, а ўслед ім ужо 2 з карцёжнага п'янага гаму пачуўся голас з падхіхікваннем: парнішкі! Пагарда з тых самых вуснаў, злева акрываўленых, драпежна вастразубых і задыханых. Заўважыў, як яны, немцы ў прахадной, падсмоквалі языкамі, спытаўся Андрэй. Думаеш, пашкадуе каторы? Так і гавораць, чуў жа, дурань, дзікум. З такіх, по-мойму, вельмі проста робяцца правакатары, шаптуны. Шурпатыя, лёгкія, чыстыя, нават духмяныя дошкі прыемна было прымаць ад хлопцаў з платформы, а яшчэ больш амаль па-дзіцячы прыемна класці па 4 на ральгану. Глядзець, як яны з лёгенькім грукатам коцяцца ўніз, дзе іх чакаюць вусатыя і бязвусыя філосафы в сініх спецоўках. Глядзі, Алесь, дзяды яшчэ ўсё, здаецца, гавораць пра нашага брата, плююцца. Ты што это задумаўся, як мурза ў чоўне? А ну яго! Заплакаць проста хочацца. Тады хацелася, калі глядзеў, і потым, і раней я бы падумаў, завошта сябе глуміцца. Срамота, як той Харват казаў. Які Харват? Ну, ты ж, правда, не быў ужо, калі да нас югаславаў прыгналі. Шынялі, сівыя, як жураўлі. Загналі в асобны закутак, дзе была раней штрафкампані. Стаяць жураўлі за дратамі. Русія наша сладкая, чаму спіш? Это яны пра Савецкі Саюз, калі даведаліся, хто мы. Любяць нас. Брача ды брача. Спяваць пасядуць, шчаку далонню падапрэ, як баба. І эх! Кар'як за кар'якам, моя юнак за бар'якам. Атрад за атрадам, моя герой пад сцягам.
Хорошие люди. Асабліва мне падабаўся адзін афіцэр, лётчык, з цэшкай на пілотцы, у ботах, крываногі, карчукаваты такі, ў кнізе малюнак. Над загалоўкам апавядання Мэндаль жыта і белая хмарка на небе. Аж цёпла стала на сэрцы. Нібыта ён табе сваяк. Чаму лацініца, пытаюся. А ён так горда пальцам у грудзі сябе таўхануў. Я харват. Людзі сваім ганарацца. Каб жа толькі сваім. Неяк у іхнім бараку ляма то зняўся. Адзін журавель радавы не так, як быццам падлогу памыў, а другі, трохі нейкі начальнік, па прывычцы ў морду яму. У іх, казалі, было дазволена біць радавога. Ну, тут не казарма. І хлопец трах начальніку па лычы. І шчапіліся, налетела і іхніх, і нашых, французы прыбеглі. А потым бяжыць той харват, і крычаў жа ён, браце, здаецца, ажно з прыплачам. Тут французы, тут рускія, ты разумееш? Тут усі народы глядзяць. Ах, срамота, срамота. Яны помаўчалі. Таўкліся б думкі горкія і яшчэ хацелася б паразважаць. Ды тут у іх цяжкі настрой варваўся знаёмы крык. Файран, чэрці, перакур ці што? А? Шабаш, кажу. А хто не курыць? Пасядзі. Сам Мішка Венік ужо сядзеў на платформе, спусціўшы ногі, ляпаў далоньмі па запыленых каленях і, смешна варушачы заечай губой, выцелінкваў пад полечку. Постой, бычок, каля плота, якая жа такая работа. Эй вы, парнішкі! Я ж таксама не курашчы, а культура ёсць. Пусціце вы фатэрам не 4, а 8. Што там яны як гусі разгергеталіся? Падумаеш, міністры. Немцы сапраўды разгаманіліся. Это былі ўжо, каб на добры лад, пенсіянеры, якім сядзець бы з кухлем піва пад грыбком або няньчыць унукаў. Стомленыя за век, ужо без надзеі парываў, яны, як і тыя батракі ў маёнтках, працавалі лангзам аберзіхер і самі дзе і як маглі агіналіся, зберагаючы сілы, і палонным спачувалі па-рабочы, па-бываламу. Цяпер, размахваючы адзін перад адным, як ластамі рукамі ў брызентавых рукавіцах, яны вялі нейкі гарачы дыспут. Прыслухаўшыся, Алесь з Андрэем злавілі ды зразумелі толькі 2 фразы. Иван Грозны? Не. Это зрабіў мой милый Пётр Вялікі. Гісторыкі? Усміхнуўся Андрэй. А што? Давай і праўда, пустим больш, нібы незнарок. Положили на ролики двойную порцию доўгіх цалёвак, 8 штук, і падштурхнули іх. Грукат, лёскат, калі, дакаціўшыся ўніз, разляцеліся. Знячэўку сполох, потым злосны крык. Грыз, кот, гукнуў на гэта Венік, узняўшы руку. А, лайдакі, я вас дарма буду хлебам карміць. Арбайтун ты мерфеста, холера ясна. Веника ведаў ужо ўвесь завод, і гаварылі нават: Кляйнер Венік дум айн Венік. Малы Венік трошки дурны. Это пасля таго, як ён у абеденны перапынак
На ўздзіў вялікай чарадзе сяброў і немцаў па металічнай драбіне залез на самы верх заводскага коміна і сеў там на краёчку, як цяпер на платформе, спусціўшы ногі. Аднак зазлаваць на яго было цяжка. Зірні толькі на заячую мызачку пад пілоткай, і ўсё. Ты, жулік, ты заўсёды трошкі жулік, смяяліся цяпер гісторыкі і пачалі закурваць, падаставаўшы люлькі. А ён ужо вадзіў жывымі вочкамі і думаў, што ж тут далей. Ды нядоўга. Окс! Гукнуў ён спалоханы, усхапіўся на ногі. Все ўстрапянуліся па прывычцы, а потым на звонкі блазенскі рогат веніка адказалі таксама смехам. Абедалі хлопцы кантыне побач з гутай. Спачатку, праўда, здаравенная вусатая фрау Ірмгард, гаспадыня гэтай кантыны, ці то піўной, ці то сталоўкі, не хацела прымаць алесевых картачак. Поўна і так не спраўляемся. Але памог яму па мазальковай просьбе майстар Нідынг. Слова старога халасцяка, скупое, як заўсёды, і летне па-сямейнаму бурклівае, падзейнічала на дзябёлую ўдавіцу, і яшчэ адзін Энтласан зрабіўся адразу не лішнім. Фрау Ірмгард нават усміхнулася. Усміхнулася Алесю з-пад сваіх чорных, запацелых вусікаў такім чынам, нібы яна зрабіла на ўсёй гэтай справе добры інтэрас. Апроч абедзенных картачак трэба былі, вядома, і грошы. Калі апоўдні прагуў гудок, Мішка Венік падышоў да Руневіча і, прыкрываючы няёмкасць бойкасцю, шапнуў: «Толькі суп, а другога ты ўжо не ясі. Ну, хрен з табой, давай другое. Хто ж тебе на гэты раз? Ай, неважна. Зразумела, сказаў Алесь, успомніўшы раптам раскрыжаванага на падлозе дзяжуркі. Зразумеў, дык чаго ж ты? Зноў да Алеся вярнуўся на момант ранішні цяжкі настрой. Жаласць, агіда і абурэнне. Але да гэтых пачуццяў цяпер далучылася іншае. Венік, здаецца, упершыню з'явіўся перад ім не пацешным сяды тады блазнюком, а дарослым мужчынам, які адчувае і разумее па-чалавечы сур'ёзна. «Пайшлі», — сказаў ён Мішку. А ідучы, успомніў пра свой зарок: не патураць лайдакам, вучыць іх суровасцю. Цяпер гэта чамусьці не падыходзіла. І ён, нібы жартуючы, сказаў: «Таты, з папругай няма на цябе, каб узяў галаву паміж ног ды ўсыпаў добры перабор». «Но, лягчэй на паваротах. Табе б тут маці прыдалася. Моя казала: не дай і не лай». І вось яны сядзяць утрох за столікам, народу многа. Таўкачаватая Грэтхен, непрыгожая неяк па-салдацку языкатая служанка, ледне подбегам трухае з кухні сюды, то на кухню з поўным падносам, з пустым. Магутная гаспадыня стаіць за буфетам, адпускаючы піва, мінеральную ваду, і сама час ад часу, нібы ў безнадзейным адчаі, з уздыханнем і потам прыкладваецца да высокага кухля з сонечным баварскім Гельсбір. Светлае піва. Мінеральнай вады хапае заўсёды, а з півам часта бываюць перабоі,
і з'яўленне яго нібы свята, таму і народу так поўна. Дзеля свята і госцям. Але з Андрэем узялі 3 кухлі і цмакаюць халодны терпкі смак, чакаючы, калі тая Грэтхен дойдзе нарэшце да іх. Зайсціся можна, кажа іх галодны госць. Я нават пырхае ад піва заячай губкай і нібы конь ад заядзі махае галавой. У горадзе Гефангену, вядома, лепш. Адстаяў, адхадзіў свае 10 гадзін, і хоць вы швабы падвярніцеся. Але ў вёсцы затое накормяць. Калі пападзеся да людскага бауэра, ай-вай-вай. Мішка хапіўся аберыш за галаву, і на твары ягоным з'явіўся сапраўдны шак. Хлопчыкі, ой, як мяне раз накармілі. Прачуваючы вясёлае, але з мазальком засмяяліся. А венік ужо вайшоў натхненне, панёс, непераймальна да колікаў, смешна суправаджаючы расказ мімікай, жэстамі, неважна, што і прыманіць. Нават якраз і важна, дорага. Прыгналі мяне раз да такой вунь, як наша Ірмгард, таўсцёразнай фравы. Яшчэ таўсцейшая была, дзе там, это Нідынг адзін абнімае, а тую мы і ўтрох не абнялі б. Все людзі жыюць адным бокам, вось так. Ён сціснуў і развёў кулачок каля правай шчакі, а яна, брат, жавала 2 бакамі адразу. Абедзве жмені яго захадзілі, як абцугі абапал худых няголеных шчок. Садіцца яна вось так, воддаль ад стала. Ну, каб не адсоўвацца потым, калі набярэцца як чоп. Паўлусты ў рот, пажуе, пасля папнецца, вочы палезлі на лоб, закружыліся, сталі на месцы, плясь, 1 порцыя ў трыбух. І зноў кусае. Хап! Праз паўгадзіны пуп упіраецца ў стол. Апошні глыток кавы забулькаў у горле, як тая вада ў бутэльцы ў самым горлечку. Уздыхне моя фрава і пачынае уставаць. Вось так роўненька ды праменька, каб не разліць, што трэба данесці. Вігайсту, як ты завешся? Мішка. Садзіся, мышка. Ну, думаю, я табе тут покажу, як можа есці. Гефанген можа есці. Сеў я ад стала вось так, ён адсунуўся ледь, сапраўды не на метр. Прымеркаваўся, як буду жаваць 2 бакамі. Ну, што ты хочаш? Я кажу, асцярожна, пачуўся салдацкі голас Грэтхен, а за ім пах гарачай яды і дзявочага поту. 3 магерсуп. Магерсуп. Это значит постный суп. И 3 картофель-бомбы. Ах, гиммелькройц! Приперлася і кончыць не дала, зусім такі шчыра ў творчым запале і злосна дакараў венік, пакуль яна ставіла на стол талеркі, заклапочана лічачы іх, нібыта баючыся збіцца. Не дуры ты мне задніцы! Таксама заклапочана, толькі па абавязку адказала Грэтхен і дадала, нягледзячы на столькі клопату. Цябе, Клайн венік, асёл у галопе згубіў. Нямецкая прымаўка такая. Я пайшла. Як быццам зразумеўшы ўсё, венік з сур'ёзным выглядам, не зважаючы на смех сяброў, узяўся за лыжку.
Пра перапынены расказ так і не ўспомніў. Сёрбаў без хлеба рэдзенькі, прынцыпова нішчымны суп, пацешна варушачы заечай губкай. Табе капусты ці морквы, сказаў Алесь. Вельмі заняты і сур'ёзны картёжнік не змог все ж таки не агрызнуць. А табе я ў пятніцу куплю пудоў са 3 аўса. Чакаючы гудка, яны памалу ішлі па заводскім двары, лена размаўляючы, і немцы палонныя, разморана сагрэтыя высокім чэрвенскім сонцам. Стройная фройлян, брунетка ішла ім насустрач, не ў прахадную, аднак, а спынілася ў натоўпе і, павітаўшыся весела, звярнулася да Нідынга. Гер-інжынер прасіў 4 чалавекі на паўгадзіны. Пануры халасцяк ажыў пад промнямі спакуслівай маладосці, зашапялявіў, заўсміхаўся галантна, смешна задыгаў доўгім падбародкам. Ты выбірайце, мілая, сама. Я думаю, што з вамі пойдзе кожны. І фройлян стала выбіраць, ды зрэшты і не выбірала, а показала пальцам на Алеся, першага з краю. Вы, калі ласка, побач з ім, як заўсёды, стаяў Мазалёк, вы таксама, і вы, ну і вы, калі ласка, і хопіць. 2 вялікія і 2 малыя. Яна бяскрыўдна засмяялася. Прашу за мной. Фройлян была прыгожая, нейкая простая, блізкая сіла, здароўе і спрыт. І, божа мой, колькі пяшчотнасці выпраменьваюць, як хвалююць і нізка адкрытая шыя, і да плячэй загарэлыя поўныя рукі, і маладосцю паднятыя гордыя грудзі, пад тонкімі бровамі вялікія карыя вочы, смяецца, ведае сабе цану, як жа смяецца. Вось павярнулася, пайшла, вочы, вусны, зубы яшчэ ўсё смяюцца ў тваіх вачах. Мілы чорны бубікоп, як і ў Анхен казацкай памяці. А як жыве на ёй, нібы бог ведама колькі, кім дабіраная, простая, светлая, хитрая сукенка над стройными, полными загорелыми лытками. Я так думал, Олесь. Я там думали все 4, бо вось Андрей не вытрымаў. Ну, братця, бабка. И тут стаўся цуд. Фройлян павярнулася да іх на хаду і з нейкім вельмі ж натуральным, а ўсё ж і какетлівым смехам сказала: «Негеска, бабка, стара бабка». «Сленча, говори по-ческу?» усцешна здзіўлена крыкнуў Андрей. «Сленча самая чешка?» зноў засмяялася яна. Пачаліся ўзаемныя роспыты. Хто вы, адкуль, як ваше імя, а вы як навучыліся па-нашаму? Яна Іржынка, і яе вельмі проста цяпер у вайну прывезлі сюды на работу. Яна служыць пакаёўкай у галоўнага інжынера. Ну, а ён, Андрей, летась у гэты час прайшоў праз усю Чэхію і папаўся ажно каля самай Мараўскай астравы. Яны гаварылі толькі ўдваіх, што па-чэшску, што па-нямецку, а што і так разумеючы проста з вачэй. А 3 астатніх, Алесь, Венік і ціхі доўгі Васілевіч, слухалі, калі меркаваць па Алесю раўніва. І не заўважылі, як хутка выйшлі з тэрыторыі гуты, дайшлі пад соснамі да белага катэджа. Што там? Яны не адчувалі нават цяжару таго, што валаклі неўзабаве з партэра на паверх
Пры гэтай дзяўчыне раяль здаўся ім. От, не было жак які, хоць венік пасля і казаў, што ледь не зайшоўся, не вякнуў. Не, у доме не было нікога, апроч іх. Потым спыталіся, і Ержынка сказала, што фрау і дзеці паехалі ў горад, а сам на заводзе, пасмялеўшы, палонныя пачалі разглядацца, дзівіцца з яшчэ нябачанай раскошы. А потым у партэры Слэчна звярнулася зноў да Алеся. «Пойдьте, просім, дале», показала на дзверы, пайшла першая. Дурата маладая. Яму няпрошана прыпомніўся анекдот. Пані паклікала старога дзядзьку сталяра ў другі пакой, каб заплаціць яму за работу. А ён спалохаўся: «Мне, панечка, ў маіх гадах лепш ужо чарачку гарэлкі». Так ён, Алесь, і усміхнуўся хлопцам з дзвярэй міжволі і непатрэбна зачыняючых за сабою. А за дзвярыма ў кухні яму стала сорамна і горача. Не ад сораму толькі, ажно цяжка ісці, ажно страшна і нельга вымавіць слова. Яна, здаецца, была спакойная. Завіхнулася каля буфета, шчабечачы прыязна ды гасцінна падала яму 4 бутерброды. Вы, вядома, галодныя, толькі ешце далей адгэтуль, а цяпер я развітаюся і з вашымі сябрамі. Ды ён стаяў, глядзеў, прычым тут глад. Якая вы добрая. Добра? Не, яе нібыта штосьці азарыла, а ўсё ж вельмі проста, хоць з небывалай, здаецца, усмешкай ціха сказала: «Добрая не, я ж усё-таки чэшка. Дазвольце, я пацалую вам руку. Ну, як сястры. Руку? На не трэба». А ўсё ж падала яе, моцную, пяшчотную, мусіць, не верачы, што ён сапраўды пацалуе. Калі ж ён трохі схіліўся, больш падняў яе руку і, ледь не ўсхліпнуўшы, адчуў пад губамі, кончыкам носа і падбародкам жывыя клавішы яе дрыготка цёплых пальцаў. Яна разгублена патупілася. Пасля пры дапамозе яго рук узняла заліты румянцам твар, слёзным бляскам вачэй засвяціла ў душу. І ўсемагутна абяссілеўшы, аддала яму разгублена раскрытыя, і, Божа мой, як жа салодкія родныя губы. Ах, к чему то? Co to делом? Шапнула пасля, перавёўшы дыханне. Ох, не, віце уж не, тое вше мусите уж нít. Я з уставом власне не мусим так развітацца з вами. 4 крокі ад буфета да дзвярэй, а колькі сілы, мужнасці трэба, каб адарвацца і пайсці, адчыніць, паказацца на хітрыя вочы сяброў, асабліва Андрэя. Мужчына ты ці не? Глядзі вось! Ох, ты жаночая сіла! Слэчна Ержынка махнула з лба небяспечна апушчаны локат, прыплюшчыла вочы і закруціла галоўкай. Тады зірнула на яго ўжо іхнім, толькі іхнім, і зноў
всемагутна нявінным, нават наіўным позіркам, і нібы сказаўшы «за мною», пайшла да парога першая. І навошта яны ва ўсім свеце такія хорошыя? Па хрусткай дарожцы вячэрняга сквера прайшла Марыхен, якая толькі што паіла іх на грубэравай кухні кавай. «Гэтая?» — Лена, спытаўся Андрэй. «А хоць бы і гэтая. Адна толькі мордачка чаго варта, а? Толькі што злосная нечага на нас, ці што? Бачыш, прайшла незнаёмая проста. І ў кухні важная, хоць ты засмейся. Мне здаецца, ёй цяжка быць важнай. Відаць, пастрашылі гаспадары, бо ў першы вечар, памятаеш, як дзіця яшчэ. І важнасць у яе цяпер дзіцячая». Помаўчалі. «Ну, все-таки скажи, што ў вас было там за ржынкай, а? Чаго вы абое такія чырвоныя выйшлі?» «Гарачая рознагалосіца пачуццяў і няёмкасці, гордасць і потаемнае шчасце зноў зашумела у Алесевай галаве, ажно заплюшчыўся. «Ты... Ах, ты думаешь...» «Да не, ну, ты думаешь, я ведаю?» «Я ведаю, что там было. Сам не могу разобраться. Ой, да было, не было!» Малы з ледь прыкметнай горычу ці нават злосцю хмыкнуў пад нос. «Ты мне свае храновіны паэтычнай не гарадзі!» Так толькі дзеўкі гавораць, калі пападуцца. «Не памятаю нічога!» «Што ж тады памятае яна, як не гэта?» «Я не памятаю ўсё-такі. Просто мара моя, ці што? Ну што тут будзеш хваліцца?» «Ну, добра», — зноў пасля паўзы сказаў Мазалёк. «Аблізвайся адзін, як кот, што нашкодзіў на кухні. Ты думаеш, я ад зайздрасці? Калі пайшла на тое, дык яна мне напомніла. Яшчэ не такую. Росны ранак, імгла ў даліне, а мы ідём. Яна мяне праводзіла, каб не наткнуўся на фінансаў, пагранічнікаў. Фінансы славацкія, гітлеравы прыслужнікі. Чэхі смяюцца з усёй гэтай незалежнай Славакіі з яе нядошлым фашызмам. Адзін дзядзька, ну, сэдлак чэскі, з якім я сустрэўся ўжо недалёка ад Яблуноўскага перавалу, позна вечарам казаў мне многа. Гдыж са славянска мобілізуе, мадзярско се затрепе. Калі Славакія мобілізуецца, дык Венгрыя задрыжыць і рагоча. Ды штосьці я табе блытаю. Як уцякаюць, ведаеш і сам, я уцякаў трошкі інакш. Адзін махіндрала з каманды, з-пад Мосбурга. Сергея там са мной, вядома, не было. Тыдзень ішоў па Баварыі, начамі, як і ты, ну, а ў Чэхію ўвайшоў проста як дома. Увечары нават песні часамі па вёсках чуваць, у адной, у другой. І я, здаецца, не з палону іду, а пад азёрамі дзе-небудзь, ці пад індурай, як у падполлі. А гавораць яны, ну сам жа ты чуў, як дзеці малыя, нібы песцячыся так міла. Ай, які, браце, край, якія людзі! А я хамут.
украў на хутары кола, велосипед па-іхняму, і паехаў як пан і ўдзень, бо я ў цывільным быў, нават і капелюш на бакір, маці яго сена не ела. Каля таго яблуноўскага перавалу стык 3 граніц: Богемія, Моравія, генерал-губернатарства Польша і тая самая свабодная Словакія. Там будь уважлівы, сказаў мне той вясёлы дядька. Зловяць фінансы, дык будуць плакаць чаго добрага, што не хочацца немцам цябе аддаваць. А ўсе ж, вядома, аддадуць. Дарога моя тым часам яшчэ завідна пайшла ўгару, і кола прыйшлося пакінуць. Іду, брат, горы, зара патухае, туман у даліне, аўсяныя ржышча ля дарогі. О, яліны стаяць, і раптам хутарок. Пастукаў і зайшоў. Маці адна гаспадыня, мусіць, удава, сын нейкі ціхі Вацлаў, і 2 дачкі, Вераніка і Агнешка. Людзі, браце, паўбоха на сітніцы з бан малака, жару і брыдка, от дарваўся. Кажу, што ўнізе пад гарою кола. Вераніка побегла і прывяла. Не ведалі, як дзякаваць, а мне неёмка, але не прызнаюся. А ўсё ж ураннім і плату прыняў за гэты падарунак крадзены. Другую палавіну бохана і каўбасу. Ды што там плата, яны і так далі б. Найшла ўвечары поўная хата суседскіх дзяўчат з другіх хутароў, шчабечуць, як дзеці. А гэта як, па-вашаму? Сяджу, брат, як герой. Спаць палажылі з Вацлавам. А мне хоць ты з гары не спіцца, эх, і падзякуеш я вам. Эх, і падсуну беленькіх. Уранне Вацлаў пайшоў на работу, а правесці мяне ўзялася меншая Агнешка. Сонце ўзышло за гарамі, а маці просіць: не хоць Зарко з полуспанічем, а лепшэтна бо за ним. Не ідзі, дачушка, разам з панічом, але спераду або ззаду. Дзяўчынка светлая, 17 толькі. Да хіба ж я апішу табе. Ішлі мы побач, потым нават за руки ўзяліся. Можа, таму і на фінансаў напароліся. Пачуўшы гальт, я шыбануў, вядома, уцякаць, а яна абхапіла мяне. Здохну, браток, не забудуся. Обхопила и просить: Ондраш, не треба. Он выстрели, подивей. Андрей, не треба, он стрелить, гляди. Гляджу. Жандар узняў карабін, а я подняў руки. На фронте под Варшавой, калі нас брали, не поднимаў. А тут... І ўпёрся, вядома, што не ведаю гэтае дзяўчо, што недалёка тут сустрэў яе выпадкова, а яна толькі плача. З фінансамі яны маўчалі. Таўкачы, адзін жандар, відаць, судэцкі немец, бо ўсё крычаў на Агнешку: мылч, небо достанеш парфацек, мылчет. Молчи, бо надаю по мордах. Молчать! Повели нас назад мимо хутора. Мне одно, а яна только плаче. Я за ніц не можу. Я не виновата. И все. Маці здалёк яшчэ ўбачыла: Дзерка!
Як яны плакалі, бедныя, маці і дочкі. Праваліцца б мне лепш праз зямлю. Яшчэ і гайдалі мы з ёю рукамі, як дзеці, узяўшыся. Ну, калі ішлі туды, дзе сонца за гарой. Калі гаварылі, што я вось пайду і прайду і напішу ёй, вядома. Застаўся, браце, толькі плач яе, ды ў руцэ яшчэ цёпла. Вот, здаецца, яшчэ ўсё ідём. Пайшлі, Алесь, ну яго к чорту ўсё. Усталі з лаўкі, і памалу Лена, шкрэбаючы па жвіры чаравікамі на салдацкіх цвіках, пайшлі у духмянай засені ў свой бок. Гэта было ў тую ноч, як зацвілі верасы. Далёкая, родная музыка слоў. Яна сама прыйшла наверх з глыбіняў Алесевай памяці. У шчодрым вячэрнім сонцы белы домік на пераездзе з блакітным ашклёным ганкам. Я мне винна, и в габе кайне шульт, я за ниц не можу. Не само яно прыйшло, тая песня і словы. У Фрыдкаве яе пратрымалі 2 тыдні. Мне што ў камеры не вельмі горш было, як потым у штрафкампані. Добрыя хлопцы там былі ў камеры. Калі прывыклі да мяне, паверылі, што свой, пра фашыстаў мы гаварылі. Яны іх і чэхі, і славакі не проста не любяць. І па намёках пры ўсёй асцярожнасці можна многа пазнаць. Барацьба ў іх хоць і не вельмі прыкметная, а ўсё ж ідзе. І добра мне было з хлопцамі, як са сваімі. Ну, а яна, дзе Агнешка? Куды яе загналі? Убачыў сёння гэтую, нібы сястра. Ах, к чэму то? Co to деламе? С хмельным сорамам і гордасцю Алесь успомніў свой нечаканы, неверагодны цуд. Было яно і сапраўды, ці не было? Ну як жа не было, калі на вуснах яшчэ хоць закрывайся, гараць яе губы, пальцы яе под тваімі губамі і вочы. Мілая, мілая Сленча, няўжо ж гэта ўсё мімалётнае? Няўжо гэта было, а не ўявілася, калі я выйшаў? Яна прыгожая была, спытаўся ён у мазалька, каб не маўчаць так доўга. Спытаўся, адразу ж адчуў неяк бездушна, дурнавата. І малы пакараў яго мудрым спакоем незахмялелага, вельмі прыгожая. Як кожны, ну, сапраўдны чалавек. Пасля спусціўся з вышыні. Такая рань была, яшчэ прыцемак нават, ды дурань я. Я яшчэ ўвечар бачыў яе. Я і заснуць не мог пасля. Такая, ну, перш за ўсё. А можа нават і на гэтую падобнае, што ты, як сабе хочаш. А справа не ў прыгажосці. У чым жа справа тады?
думаў пазней ужо ў пасцелі Алесь. Чаму яна ідзе са мной летні ад самага нараджэння? Яна ні з чым не параўнаная ў сваёй хвалюючай красе, непераможна вечная, хоць нібы часам і простая таямніца жыцця. 5гадовым хлопчыкам ён бываў вельмі рад, калі да іх зімой прыязджала Мальвіна, сястра, настолькі старэйшая, што ён усё памыляўся і называў яе цёткай. Прыязджала яна з кудзеляй, прывозіла з сабой 2гадовую волечку. Гэтага нельга акрэсліць такімі звычайнымі сухімі словамі. Ён бываў вельмі рад. Мальвіна з'яўлялася да іх часцей за ўсё, як і належыцца вялікай радасці, нечакана. То на сваім кані, то падвязе хто-небудзь, як на сваім, дык на двор уязджае, вароты бягуць адчыняць, а на чужым нехта той, што падвёз, спыніцца перад хатай на вуліцы, ўжо Мальвіна не прыязджае да іх, а прыходзіць, і малы з падлогі ды праз замёрзлыя вокны не вельмі здагадаешся, што гэта яна. Толькі як стукне ў сенцы клямкай, зашалпочацца, хоць бы ўжо хто адчыніў, ды пакажацца ў дзвярах адразу з прасніцай ды з волечкай. Вось тады пачынаецца. Госцейку ставяць, як ступу, на лаву і пачынаюць расхутваць. Бо яна так укручана ў вялізную хустку, што толькі чорныя вочкі глядзяць праз шчыліну. Расхутаўшы, Мальвіна выцірае воліцы нос, смачна цалуе яе ў чырвоную шчочку і ставіць на падлогу. Ідзі да дзядзькі Алеся, гуляйце. А дядька той завіхаецца. Ох, як смяецца, ледь не заплача ад радасці, ад нястрымнай салодкай любасці да гэтых самых толькі што цалаваных шчок, да вочак, якія ўжо таксама смяюцца, да пальчыкаў, якія ўладна, цёпленька працягваюцца па тое, што Алесь ёй, напэўна, дасць. Вой, ён багат, бо ён багаты, ён аддасць ёй усё. І тыя шышкі таўкачыкі, што бацька прывёз яму з лесу, і тыя, што ён сёння прывязе, і калодзеж з паленцаў, якіх яму таксама тата настругаў, і 4 шпулькі, і кніжку з цацкамі, і кота. А Толя іхні ў школу пайшоў, і гэта вельмі добра, яны будуць толькі ўдваіх. Дзень праходзіў так хутка, як быццам яны не гулялі і не абедалі і не ляжалі з катом на печ. Вось яе госцейку зноў ставяць на лаву. Надзяваюць ёй паліто, завязваюць хустачку, потым хустку, тады накрываюць вялізнай цёплай хусткай, так, каб захутаць усё. Ды волечка пішчыць з-пад хустак не даецца. Што, ах ты ж, божа мой, я і забылася. Давайте ўжо, калі так, зноў памяняйцеся сэплямі. Хадзі, кавалер, сюды. Мальвініны дужыя рукі паднімалі Алеся на лаву, і ён нагінаўся да цёплых настаўленых губак. Яна тымі губкамі нават і цмакне і скажа «Ах!». А ён зачырванеецца зноў да шчаслівага слёзнага смеху. Дядька з пляменніцай, чаго ж вы, гаворыць Мальвіна, нібы разважаючы яго, і пачынае ўсё закрываць і рот, і шчокі, і нос. Адны чорныя вочы блішчаць прашчылены ў шэрай, цёплай, шорсткай, ваўнянай хусце.
І Алесь забываецца зноў, што мама яго Волечкі, што Мальвіна сястра, і просіць: «Тётачка, заўтра прыедзь». Потым, праз многа год, Волечка стала прыгожай дзяўчынай, дужай работніцай, спрытнай танцоркай, пявунняй і рагатухай. Была яна і сур'ёзная, не дурная, і кніжкі любіла, і бывала на іхніх спектаклях, бо тая, у маленстве далёкая трэцяя вёска, адкуль Мальвіна, у першае пасля горада лета прыносіла хворай маме малако, а потым зімой прывозіла Волечку. Была, як выявілася з часам, толькі за 6 кіламетраў, што для ровара наогул пад бокам. І іншую Волечку, чым якой яна вырасла не без іхняга столем уплыву, Алесь, вядома, і не любіў бы. Як гэта так, любіў? Это дзіўна было, і пакутліва, і прыгожа. Дружыць з пляменніцай, якой вось ужо і 17 гадоў, ва ўсёй паставе якой і ў рухах, і ў смеху так многа стала, адкуль і ўзялося прывабнага, да здаровай на няёмкасці, да зусім непатрэбнага яму хвалявання. Забыцца, што родная, не забудзешся, а лічыць яе толькі пляменніцай, толькі сяброўкай з маленства, як быццам замала, шчасліва і непатрэбна замала. Не яна, вядома ж, дура, не яна. Цвяроза думаў ён, а ўсё ж паэтычна. Да сумнай, узвышанай, глыбокай музыкі ў душы хваляваўся, калі абнімаў яе ў танцы, калі здымаўся з ёю на памятку дружбы шчака да шчакі, як пакепліваў Толя. У 7 класе Алеся нібыта любіла Ліда Чамірка, але ён гэтаму неяк не верыў. Яна была старэйшая за яго, ці, можа, проста таму, што смялейшая, і аднойчы за кулісамі на іх школьным спектаклі ў цемры нават рукі на шыю яму закінула і шапнула: «Ах ты мой светлячок!» Такая была ў яго роля ў казачнай п'есе. Ліда іграла там свецязянку. На ёй шамацела белае плацце з карбаванай паперы, а голыя рукі яе былі вельмі цёплыя. Сплініст вучыў Алеся, што трэба рабіць. Хваліўся, што Тоня, другая семікласніца, таксама пераростак, любіць яго ля соту яшчэ больш. Але таму, што жанчына, якая мучыла ўжо і Алесева ўяўленне, здавалася хлопцу нечым амаль недасяжным у сваёй прыгажосці. Яму не верылася, што в адносінах з ёю, жанчынай, всё выглядае так проста. А недасяжнасць тая раптам абрынулася на яго душу вачыма, пацалункамі і шэптам пані Ванды. Тое ненатуральнае ў яе адносінах да яго, што хлопец адчуваў спачатку вельмі цьмяна, з часам рабілася выразнейшым. Яна пісала яму, запрашала прыходзіць. Нешта праз 2 гады пасля гімназіі, спакусіўшыся абяцанымі кнігамі, ён пайшоў.
І вось яна яго ўжо работніка, ўжо мужчыну, што чытае філасофію і думае, як яму стаць сапраўдным чалавекам і пісьменнікам, яна яго пры гасцях ды пры мужу пацалавала ў лоб і сказала, сцешаная, як дзяўчынка: «Ну, нарэшце!» Но яму стала брыдка, аж горача. Ён адчуў сябе там, у іх шумнай застольнай кампаніі, пакутліва чужым. Кнігі пасля пераслаў, не панёс. Толю было ўжо тады 19. Жох, як маці казала, танцор, весялун, валацуга. Ён трапляў у далёкія вёскі, святамі не заганяючыся дома. 16гадовы Алесь па развіццю перарос сваіх аднагодкаў, з імі яму часцей за ўсё бывала сумна. І ён упадабаў хадзіць на зборышчы мужчын. Там было вельмі цікава. Паслухаць толькі старога Гузіка, які уму непасціжымаму, як ён казаў, і на штыхі хадзіў пад Мухдэнам. Быў і адэскім біндзюжнікам, і пажарнікам у петербургскім імператорскім тэатры, і пакланяцца Іоанну Кронштадтскаму. Баба яго зацягнула. І выступаў ён на мітынгах у свабоду. А Гузік жа не адзін у пасынках такі бывалец. Як яны здорова выдзіралі кожны па-свойму, які бесклапотны смачны рогат выбухаў часамі ў хаце, калі, скажам, байдун расказваў штосьці здорова пераймаючы кожнага, пра каго гаварыў. Зухаватенькі рыжы шулейка, што лепш за ўсіх спраўляўся з барабанчыкам, вельмі любіў і ўмеў расказваць кнігі. Все з памяти, як читаючи. Отец мой, Андрей Петрович Гринев, в молодости своей служил при графе Минихе. Або маркиз Карабас догнал турчанку в реке и вонзил нож в грудь по самую рукоятку. Хтосьці аднойчы сказаў: ты палезь, пачытаў нам што-небудзь. У вас жа кнігі ёсць усякія. Ён збегаў да хаты, і з таго вечара пачалося. Чаго ён толькі ім не прачытаў. Ды ўсё ж гэта, як слухачы казалі, і вельмі чыста, і на ўсялякія галасы. Мало таго, што мужчыны сядзелі на лавах, на ложках, на ўсіх парогах, табурэтках і калодачках, яны сціскаліся стойма вакол стала з цьмянай лямпай, што задыхалася, рыўкамі салапіла свой язык ад цяжкай духаты. А ціхалі, заварожаныя словам. Заднія цераз плечы пярэдніх заглядалі на стол, каб лепш убачыць таго Хлестакова пасля бутылкі толстабрюшкі ці недаступнага, што пад мухаю шуснуў ад жонкі ў пусты калодзеж і нават песні там галёкае. А ціхалі, каб лепш прыслухацца, каб зноў пасля выбухнуць рогатам, ад якога нарэшце такі гасла пакутніца лямпа. Добра было в такія вечары. Просто прыемна, як быццам і сам ты чытаеш гэта зноў упершыню. І радасная думка ёсць, што вось ты патрэбны. Ты служыш народу. Потым, аднак, Алесю стала і з гэтым яго служэннем часамі нібы не хапаць паветра.
Часцей ды часцей пачало наведваць тужліва горкае адчуванне адарванасці ад сваіх аднагодкаў. Ад іх усё-таки спакусліваць хоць і пустой кампаніі. Ай, дасядзіся, ты дзедам, смяяўся Толя. Возьмешся потым у дзеўкі за голы локаць і брык, самлеў. Алесь пачаў часцей хадзіць на вячоркі, вечарынкі падлеткаў, вучыцца пад макарцову скрыпку танцаваць, набыльваць, як гаварылася, на кавалера. Было і добра адчуваць сябе сваім, было часамі і сумна, хоць ты завы ад гэтага кавалерства з пустымі хіхіканнем ды гыганнем, з гнілою лаянкай, п'янкамі, бойкамі, самаздаволенай ваяўнічай цемрай, перад якой часта здаешся сам сабе бездапаможным. Пазней, змагаючыся з гэтай цемрай, Алесь, Толя быў тады ў войску, пачаў, па прыкладу лепшых вёсак, ладзіць у пасынках спектаклі. Падпольшчыкі называлі іх адзінаю той час легальнай школай нацыянальнай і сацыяльнай свядомасці. Сама вёска гаварыла пра тыя спектаклі прасцей, хоць прадуха якая, а то сядзіць наш маладзёж, што тая рыба пад лёдам. Ведалі гэта і пілсудчыкі. І таму ўсё тужэй ды тужэй было з дазволам нават на самы бяскрыўдны апалітычны спектакль. А на кожным дазволеным у першым радзе абавязкова сядзеў узброены вінтоўкай цэнзар, паліцыянт. Што да Алеся, дык для яго вся тая справа з самадзейнасцю была не толькі новай формай служэння народу, але ж і своеасаблівым выхадам у шырокі свет, вызваленнем ад пэўнай скаванасці, замкнёнасці ў самім сабе, да чаго юнака прывучылі проста кнігі і самаадукацыя і ўпартая праца над першымі творамі. Цяпер сугучна настрою было гэта ці не, Руневіч успомніў свой апошні спектакль у лютым 39-го года, калі ўжо Толя быў дома, а ён Алесь чакаў новабранскай павесткі. Вось ён стаіць на ганку людовага дому ў суседнім мястэчку, засмучаны з душой, растузанай, здаецца, толькі трошкі не дашчэнту. Ну, колькі ж можна? У школе ў пасынках ставіць спектакль настаўніца чамусьці раптам не дазволіла. Нанялі на тым тыдні гэты людовы дом. Сяк так дамагліся дазволу павятовага рэферэнта бяспекі. На табе! Папа рымскі памёр. Жалоба! Перанеслі спектакль на сённяшні дзень. А ўчора паліцыя па званку таго самага рэферэнта зняла дазвол з беларускай часткі праграмы, забараніла і пастаноўку, і дэкламацыі, і спевы. Далікатная, сытая рашка мазурэка каменданта. Хлопцы, хто пабываў ужо ў падвале пастарунка, гавораць, што сам ён не б'е, калі другія б'юць, а толькі сядзіць за сталом ды усміхаецца. Учора таксама усміхаўся. Все імпрэзы на мове тутэйшай будуць наогул забаронены. Чаму? У нас пытанняў звычайна не задаюць. Мы самі, шаноўны пане Руневіч, пытаемся. Сяму таму тады становіцца ясней. Закозыриться и ў знак протесту не ставить и другую пьесу, польскую? Алесь не захотел. Як не горко было заставаться вышэйшым за іх мазурэкаў шавіністычную абмежаванасць. И пьеса была добрая, и все наладжана, и ў вёсцы за Нёманом
абзадачана найлепшая ў наваколлі музыка. І яшчэ адно, толькі Алесева, патаемнае. Ён прачуваў чамусьці, што гэта быў для яго незвычайны, не проста 8-й па ліку спектакль, а апошні. У давяршэнне ўсіх бед трэба ж было, каб якраз сёння пайшоў на Нёмане лёд. Хлопцаў, якія паехалі па музыкаў, яшчэ ўся няма. Свае артысты і памагатыя хвалююцца толькі, а местачковая публіка нездаволена. Паплёўваюць. Кепікі строяць з вясковых, якіх тут у гэтым саламяным горадзе на 200 хат умеюць называць іх хамамі. І трэба ўсіх забаўляць, супакойваць, што музыка вось-вось прыедзе. В такім нецікавым настроі ён і сустрэўся з Нінай Чамірка, малодшай сястрою той свецязянкі Лідачкі, што ў цемры назвала яго калісьці сваім светлячком. Ліда была ўжо замужам, а Ніна, якую ён са школы цьмяна памятаў 4-класніцай, выглядала цяпер куды там, сапраўднаю красуняй. Алесь не паспеў, аднак, і здзівіцца як след, калі яна в абкружэнні паклоннікаў паднялася на ганак і нібы не маладзейшая з-за яго, нібы яны сустракаліся пасля школы, зусім па-школьнаму засмяялася. Олег, дык гэта ты, мой хлопча, ўсё так наладзіў. І смех яе, і дапамога паклоннікаў, і гэтае даўно аджытае Олег, намёк на пані Ванду, все гэта добра такі ўкалола і без таго засмучанага Алеся. Праўда, і сам ён быў далёка не безязыкім і перакінуўся з ёю ветліва вострым слоўцом і пасмяяўся разам з хлопцамі, але ж і злосны быў на тую, падумаеш, німфу, пакуль нарэшце не прыехалі хлопцы з музыкамі. Аднак пазней, калі пасля спектакля яна прыйшлася яму ў танцы, ад злосці тае ўжо не было і следу. Дзе там, Алесь нібы убачыў яе ўпершыню. Малодшая свецязянка вельмі добра ведала сабе цану. І разам з тым была невінна маладзенькая з выгляду, з пяшчотна маленькай рукою у тваёй руцэ, з простенькай летняй дзяцінай радасцю ў вачах, з абаяльнай усмешкай на малых выразных вуснах. Добра на свеце! Нядаўні пасынкаўскі выпівака і грубіян, галасісты Васіль Санюта, стаіць на табурэце пад электрычнай лямпачкай, і дырыжорскі голас яго, ачышчаны ад матавасці намаганнямі дружнага калектыву, гучыць, як для Алеся, асабліва весела. І кола, і барышні злева. А як задуменна, ды сімпатычна вальсуе Хвеськава Женя, якую яму, Алесю, давялося навучыць чытаць раней, чым стала дзяўчына найлепшай у вёсцы артысткай. Ну, уже і найлепшай. Не адна яна показала і сёння яшчэ раз, што значыць, што могуць цёмныя пасынкі. Колькі ў нас памагатых. Хто лепш за Костю Вербіцкага загримируе цябе? Хочаш на чорта? Хочаш на Бога? А бачыш, кружыцца сабе, як быццам ён толькі прышлы тут па білеце, не больш. Шмат і проста сімпатыкаў, таксама з іншых вёсак. Вунь як вывенчвае ў пары з іх Толем,
Волечка, як усміхаецца з-за яго пляча, калі ён падміргне Алесь, малодшы дзядзька. Ай, добра, хоць папа рымскі памёр. Хоць час такі, калі падумаеш, шалёны, змрочны. Асабліва, калі табе 21. Калі так хораша льюцца дунайскія хвалі, калі ў руках тваіх сапраўды свіцязянка. Вальс нечакана закончыўся так, што Алесю прыйшлося падзякаваць Ніне. Ну, не вахлак жа ён. Выйшлі праз бакавыя дзверы ў сад, а там пакуль што нікога няма. Сцяты марозікам удзень адліжны снег хрусціць пад нагамі, як бітае шкло. Асцерагайся, як хочаш, чуваць. Высока над ліпамі месяц у лёгенькіх воблачках. Другім разам, калі б заглядзецца туды, ён здаўся б сумным, хоць песню такую спявай. Як сёння хораша, праўда? Як весела. Яна сказала гэта шчыра, стомлена, шчасліва. Не тая Ніна, што смяялася, вострая пстрычка на язычок, а тая, што мілая, ціхая ў танцы, калі адкінецца ў тваіх руках і вочы прыплюшчыць ад захаплення. Ды ён незвычайна маўчыць. Вы мяне замарозіце, Алесь. Ён абнімае, туліць да сябе яе пяшчотна стройны стан, які сапраўды бездапаможна просцячы ласкі, устрыгвае ў яго руках. Ён п'янее ад адчування і свае сілы, і яе адданасці. Ён дакранаецца душой да той вялікай таямніцы вечнага, што так хвалюе яго, так трывожыць надзеяй, даўно, пакутліва і шчасліва. Прасцей, яны пацалаваліся. Яна, відаць, больш прызвычаена, чым ён. Бо вось спыталася ўжо на ты. А там спалохаўся. Там гэта ў зале, дзе раптам было патухло святло, і хтосьці з хлопцаў па-дырыжорску гукнуў, пераймаючы Васіля: «І каваляры цалуюць дзяўчат!» «Ты думаеш?» — спытаўся ён. Малыя, выразна нявінныя вусны, яшчэ раз ахвотна і проста, і ўжо бясконца аддана толькі табе аднаму, пацвердзілі тую высокую, недасягальную таямніцу. Ды тут пачуўся хруст снегу і галасы. Свіцязянкі быў, вядома, кавалер, і ён пасля непрыкметна павёў яе з танцаў. Праз дзень, нібы пацвярджаючы Алесева прачуванне, яму прыйшла павестка ў армію. Была і крыўда, і злосць, і горкая разлука з родным светам. А вось разлукі з Нінай ён не адчуваў. Дагэтуль была ў яго толькі дружба з дзяўчатамі, песні, гутаркі, смех і лёгкія намёкі на сімпатыю, што так і не перайшлі ні разу ў закаханасць. Свайго ён яшчэ ўсё чакаў, адзінага, сапраўднага і назаўсёды. А тыя два першыя для яго пералётныя пацалункі, хоць ён памятае іх жыва і сёння, і часта з гордасцю ўспамінаў раней, здаюцца часамі проста
Ну, чымсьці неверагодным. Вось як і гэтыя сёння. І навошта яны ва ўсім свеце такія хорошыя? Ты спіш? Спытаў ён, упрыцемку шукаючы вачыма сябраў твар. Не спіцца, чорт яго, прагудзеў Мазалёк. Што ж, хочацца пагаварыць пра шчасце, якім яны абдзелены паволі гэтай суровай дзікай вайны, пра шчасце, што прыйдзе калісьці, што ходзіць недзе, здаецца, так блізка. Андрей, ты ведаеш, я не лгу. Даль Бог жа, у мяне адчуванне такое. Было што? Не было. Як казка, як нейкая музыка, чорт яе ўзяў. Просто не верыцца і ўсё. Дружба дружбай, а шчасце бывае сляпое, глухое, неразумнае. Толькі пасля, праз некалькі тыдняў, працверазеўшы ад новых падзей, Алесь, паміж іншым, успомніць гэта і зразумее. А цяпер яму нават пачулася штосьці накшталт маладой, няхай сабе нават міжвольная, ўсё ж такі рэўнасці ў словах. Дык і добра, чаго ж ты? А праз хвіліну маўчання: і няўжо нам з табою трэба тут думаць толькі пра гэта?